Мы адпачнем або экзістэнцыяльны крызіс і дэпрэсіўны класік. Спектаклі паводле Чэхава ставяць шмат і паўсюль. І калі еўрапейскую ці азіяцкую інтэрпрэтацыю рускага класіка большасць з нас бачыла толькі на экране, то працу народнага артыста Беларусі Александра Яфрэмава можна ацаніць у тэатры студыі кінаакцёра. Нарадзіўся рэжысёр у Ніжнім Новгарадзе, але большую частку усвядомленага жыцця правёў у Мінску. Так што погляд яго на чэхаўскую праблематыку можна лічыць калі не чыста нацыянальным, то як мінімум славянскім. Погляд гэты павінен быць нам зразумелым і ясным, і п'еса, ад чытання якой адчуваеш асалоду, таксама павінны зайграць на сцэне новымі фарбамі. Ці атрымалася? Сучасны глядач вельмі разбалаваны. Малады сучасны глядач разбалаваны ўдвая. У яго ёсць магчымасць пазнаёміцца з сусветнымі шэдэўрамі сцэнічнага мастацтва, бясплатна паглядзеўшы іх у інтэрнэце. Дык яшчэ і тэлефон з рук не выпускае, дзе карцінка ў TikTok або Instagram змяняецца кожныя 15 секунд. Так, вобраз утрыраваны, і ўсё ж кліпавае мысленне дасталася зумерам у дадатак да імклівага развіцця тэхналогій. І змагацца з гэтым бессэнсоўна, а вось прыняць і зразумець усё ж варта. Рэжысёры выбіраюць для сябе два шляхі. Адны пастаянна шукаюць новыя формы, капаюцца ў ідэях мінулага, каб цікава і ярка перакласці іх на сучаснасць, звяртаюцца да пластыкі цела або незвычайных галасоў. Іншыя прытрымліваюцца класікі. Яны не сочаць за трэндамі, а калі і сочаць, то за імі не ідуць. Дзядзька Ваня Александра Яфрэмава гэта, здаецца, тая ж пастаноўка, што ўпершыню паўстала перад публікай у 1897 годзе. Яна вытанчаная, вывераная да драбнюткіх дэталяў, акуратная, інтэлігентная і некалькі шапурстая. У ёй адсутнічае драйв, і акцёры паважна ходзяць па сцэне, паважна размаўляюць і нават цалуюцца паважна. Вядома, спісаць адсутнасць агеньчыка лёгка можна на чэхаўскую манеру. Маўляў, у вялікага майстра таксама ўсе страсці адбываюцца ўнутры герояў, і ніхто не скача, не здзяйсняе вар'яцтваў. Гэта такі тыпаж людзей, такія характары. Але праблема ў тым, што глядзець пастаноўку было проста. Быццам атракцыён, які забаўляе, хвалюе, але душу не кранае. Многім спектаклям неабходны час, каб разварушыцца. Яны могуць доўга і грунтоўна паглыбляць гледача ў свет герояў, праз экстэр'еры і інтэр'еры ўводзіць у іх руціну, дэталёва прамалёўваць рысы і асаблівасці канкрэтнай асобы. Дзядзька Ваня так і не здолеў завабіць у сябе. Не атрымалася ў яго. Самы цудоўны складнік пастаноўкі – афармленне сцэны. Белы стол, белыя крэслы, белыя лавачкі, абрусы, талеркі, арэлі, усё чыстае, ахайнае, пераносяць гледача ў свет марудлівай правінцыі. Жыццё праходзіць на тэрасе, дзе радасна і бязглузна бурчыць самавар. Людзі павольна ходзяць, павольна размаўляюць, нават сэрца ў іх, здаецца, б'ецца павольней, чым у нашых сучаснікаў. Млявасць і леннасць ахопліваюць не толькі герояў, але і прысутных у зале. Дзеянне быццам праходзіць у бясконцым летнім вечары, калі духата ўжо спала і начная прахалода вось-вось возьме сваё. І яна бярэ і здараецца навальніца, амаль па-сапраўднаму страшная, бо адкрывае ўсе таямніцы чалавечай душы. І менавіта гэтая атмасфера ціхага і спакойнага жыцця, якое вось-вось і ператварыцца ў багну, атрымалася на славу. Дзеячыя асобы пазнавальныя. Александр Владимирович, прафесар, з году ў год пішучы адно і тое ж, абсалютна бесталентны і бесхрыбетны. Алена Андрэевна – красуня, якая стамілася ад жыцця і ад увагі мужчын, якой яна ніколі не была пазбаўлена. Іван Пятрович, дзядзька Ваня, у гонар якога і названая п'еса, душа, што кідаецца, шукае, куды прыстасавацца, дзе быць карысным і не знаходзіць і ўпадае ў адчай. Сам пра сябе ён кажа: «Я быў светлай асобай, ад якой нікому не было светла». Соня, яго пляменніца, тып добрага чалавека, добрага без дурняў і умоўнасцяў, які рэдка выглядае прывабным. Астроў Міхаіл Львовіч, доктар, які прыязджае лячыць прафесара, у якога пастаянна ўсё баліць. Ён клапоціцца аб захаванні лёсу, і з дрэвамі яму здаецца куды камфортней, чым з людзьмі. Прафесар, дзядзька Ваня і доктар закаханыя ў Алены Андрэевну, Соня закаханая ў доктара. У герояў не чорна-белыя характары, але да іх адчуваеш адназначную прамую эмоцыю. Большасць іх быццам бы ўжо давно стамілася ад сваіх роляў. Прафесар у выкананні Ігара Падлівайчава выклікае гарэблівы жаль. Доктар, якога сыграў Владзімір Грыцэўскі, атрымаўся залішне цынічным і непрыемна самаўпэўненым. Іван Пятрович, у якога пераўвасобіўся Анатолій Голуб, выйшаў кранальна няшчасным, і беды яго лёгка перакладаюцца на ўласныя. Праблема толькі ў тым, што занадта рэфлексуючы, але нічога, абсалютна нічога не робіць са сваімі трагедыямі.
У Чэхава галоўныя ролі аддадзены мужчынам. Яны размаўляюць, спрачаюцца, разважаюць аб сэнсе і адсутнасці яго. Яны вырашаюць лёс маёнтка, лёс сваіх сем'яў. Соня і Аляна Андрэеўны па большасці стаяць за іх спінамі, і жаночыя вобразы падаюцца некалькі змазанымі і няяснымі. У Александра Яфрэмава жанчыны арганічна выходзяць на галоўныя пазіцыі. Не таму, што ён зацікаўлены ў фемінісцкай позве. Не, проста так атрымліваецца, што дыялог Соні і Алены Андрэеўны, размова да навальніцы і пасля яе, размова паміж тымі, хто лёгка мог бы стаць ворагамі і павінен быў стаць па ўсім законам жанру, нечакана становіцца адной з наймацнейшых сцэн. І раптам аказваецца, што мачыха, якая старэй сваю пачурыцы ледзь на пару гадоў, усё яшчэ можа быць сяброўкай. Унутры гэтых жанчын знаходзіцца куды больш сілы і мудрасці, чым унутры мужчын. Вобраз Алены Андрэеўны досыць цікавы. Яна і не фэм-фаталь, і не бясчотная фіялка, і не халодная гарпія. Яна зачыненая, сфокусаваная на ўнутраным свеце, і за паказной нудой хаваецца нежаданне адкрывацца людзям, нежаданне зноў атрымліваць раны. Яна Хадановіч здолела перадаць усе адценні гэтай шматграннай і складанай асобы. Яе яркая, кантрасная знешнасць і між тым няўлоўныя дрыжыкі пальцаў, дробныя крокі назад, усё гэта прымусіла верыць ёй і суперажываць. І нават калі гераіня спатыкалася, дзейнічала амаральна, для яе ўсё роўна хацелася лепшага, хацелася шчасця. Ці магчымы ў Чэхава паўнавартасны хэпі-энд? У звыклым галівудскім разуменні, калі ўсе плачуць ад шчасця і радасна танчаць, дараваўшы ворагаў, немагчыма. У дзядзькі Вані хэпі-энд сумны, хоць усе дараваныя і з вачэй нават кацяцца слёзы. Толькі вось асноўная ідэя ў пакоры. І Соня, у выкананні неверагоднай Дар'і Карпічанковай, прамаўляе знакаміты свой маналог. Твар яе, падобны на святы лік, рукі ўзнятыя да неба, і голас дрыжыць, не губляе сілы, толькі становіцца ўсё мацней. Яна кажа: «Ты не ведаў у сваім жыцці радасцяў, але пачакай, дзядзька Ваня, пачакай. Мы адпачнем. І глядач выдыхае. Не ад пачуцця катарсісу, не ад палягчэння, не ад радасці. Проста спектакль скончыўся.